Серада 4 верасня. Вітаю гаспадарства. З вами Віталд Сіўчык, Белсадзум. І сёння ў выданні. Лукашенко надумаў вызваліць яшчэ 30 палітвязняў. Тым часам суды рэпрэсуюць новых асобаў. Жах у Львове. Расійская ракета забіла 7 чалавек, у тым ліку 3 дзяцей. Палітычны цырк за акіянам. Кіраўнік Венесуэлы падпісаў указ аб пераносе калядаў на 1 кастрычніка. 11 чалавек у Берашці і яшчэ 2 ў Пінску. Рэжым распачаў новыя судовыя працэсы супраць грамадзянаў паводле 342 артыкулу крымінальнага кодексу. Цытата: «Удзел у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак». У Берашці гэта ўжо 7-я група пратэстоўцаў, якіх прыцягнулі за акцыі супраць фальшавання прэзідэнцкіх выбараў і гвалту сілавікоў. Заўтра ж пачнуцца 2 працэсы над пратэстоўцамі ў раённым судзе Бярозы. Тым часам Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні яшчэ 30 палітвязняў. Сярод іх 7 жанчын і 23 мужчыны. У пачатку ліпеня былі вызваленыя 18 чалавек. У сярэдзіне жніўня яшчэ 30. Пры гэтым толькі цягам жніўня праваабарончая супольнасць прызнала палітзняволенымі 52 асобы. Яшчэ ў дачыненні 22 былых палітвязняў, імёны якіх раней не былі вядомыя праваабаронцам, выказаныя патрабаванні аб рэабілітацыі. Агулам жа, паводле справаздачы праваабарончага цэнтру «Вясна» пра сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, з лета 2020-го палітвязнямі прызнаныя амаль 3,5 тысячы чалавек. Сёння, паводле «Вясны», 1371 зняволены несправядліва застаецца ў турме. Рэальная лічба можа быць у разы большая. Гэтак, напрыклад, лукашэнкаўскі генпракурор Андрэй Швед заяўляў, што толькі ў 2022 годзе ведомства выявіла, цытата, 5000 злачынстваў экстрэмісцкай скіраванасці. Спадарства, а з намі на сувязі праваабаронца з берасцейскай «Вясны» Владзімір Вялічкін. Спадар Владзімір, вітаю вас. Добрый день. Раскажыце, калі ласка, якія падрабязнасці вам вядомыя пра справу берасцейцаў і пінчукоў, якіх вось збіраюцца неўзабаве судзіць? Ну, слушайте, что вядома? Вядома то, что люди в 2020 году 9-10 жнівня вышли на улицы, каб адстаяць свой выбор. Ну и за гэта сёння их режим помстить. Ось, справа такая, что тыя, хто прыцягваліся да адказнасці за 9 жніўня, тыя понесли адказнасць по артикуле 293. Это удел у массовых беспарадках. Ось, і тыя люди атрымалі шматгадовыя тэрміны. Ось, прычым атрымалі на роўным месцы. Мы ўсе ведаем, што зброю ўжывала міліцыя, и огнепальная была, и гранаты кидали, и слезотечный газ выкарыстоўвалі супраць мирных протэстоўцаў. А на сегодняшний день они просто перакладаюць вину за свои дзеянні, так, за празмерна ўжытыя сродкі супраць насельніцтва менавіта на гэтае самае насельніцтва. И робяць гэта вельмі ганебны способ, ну, перекладают свою вину не просто так, але примушают людей говорить себя. Вот, робят из этого некие показания, такие покаянные виды, вот, примушающие гвалтом людей это себе оговаривать. То есть, ну, это звычайный бандитизм. Ну, три люди, которые караюцца за 10 жніўня, так, улады знайшлі супраць іх іншы артыкул, это 342, это актыўны удзел у групавых там парушэннях грамадскага парадку. Таксама ніякіх парушэнняў, я як відавочца тады не памятаю, не было, тым больш 10-го, так, але ну, улады, кажу, помстить за то, что в своем часе натерпелись страху и могли сгубить ту самую уладу и никак не супокоиться до сегодняшнего дня. Але варто адзначыць, что те люди, которые зараз притягиваются до отказности по 342 артикулу, они уже, ну, не побоюсь сказать, больше из них уже притягивалось по административных артикулах. Вот, менавіта так само за
удзел у нейкіх беспарадках. І ў тых адміністратыўных протаколах у іх было записано, отсутствуе склад крымінальнага злачынства. Ну, чамусьці прайшлі гады, так, і гэты склад з'явіўся. Хаця ўсе юрысты ведаюць, што 2 разы за одно і тое ж не караюць. Але, як мы бачым, улады беларускі рэжым карае. Ось. Усе гэтыя справы, яны аб'яднаныя адным, кажу. Менавіта улады развязалі вайну супраць уласнага насельніцтва. Методыкі, якія яны выкарыстоўваюць там са сваімі пакаяльнымі відэо і гвалтоўнымі затрываннямі, яны менавіта выкарыстоўваюцца войску, так, вайсковымі прапагандістамі і спецслужбамі. Ось. І калі мяне падчас допыту сказали, ось мы там накопаем на тебе неведомо что там, это, и будем тебя обгаживать, так, то яны сказали, мы передадим все пропагандистам. Разумеете, якія пропагандисты там у милиции? Нема там пропагандистов. Пропагандисты есть у войску, есть отдел там адмысловы, так, які працуе менавіта з насельніцтвам на окупаваных тэрыторыях. Ось. Ці з войскамі супраціўніка, так? Вось гэта тыпова армейскія такія рэчы. І тое, што мы назіраем сёння ў Беларусі, это менавіта зачистка в інтарэсах сумежнай дзяржавы Расіі. Менавіта пратэснага электарату, так, пратэснай часткі грамадства ў Беларусі, каб знізіць рызыка, так скажем, супраціву беларусаў нейкай анексіі. Анексія, напэўна, планавалася, але вайна в Украіне планы трохі паламала. Так што спадзяюся, што гэтай анексіі не будзе, не адбудзецца. Спадар Владзімір, яшчэ одно пытанне. Мы таксама ведаем, што узурпатар падпісаў чарговы указ аб так званым памілаванні. 30 палітвязняў мае выйсці на волю паводле анонсу. Чаму так адбываецца, што з аднаго боку вось некаторых людзей выпускаюць і адначасова ў гэты ж самы час працягваюць арыштоўваць новых беларусаў і гэты спіс палітвязняў як бы зноў папаўняецца новымі асобамі? Ну, слухайте, режим просто намагаецца прымусіць Захад, так, пачаць з ім дыалог. На сённяшні дзень ён абсалютна ему ніхто рукі не падасць і размаўляць з ім не хоча. І ён пайшоў такім шляхам шантажа. То бок, вось, глядзіце, я выпускаю людзей, ну, мы бачым, ці та хворых, ці та жанчын там на сённяшні дзень з дзецьмі, так? Але галоўныя апаненты рэжыму, тая ж Калеснікава, той самы Бяляцкі, ось, іншыя палітвязні, вядомыя, яны па-ранейшаму застаюцца ў турмах, і мы нават не ведаем, што з імі адбываецца. То бок, гэта проста пыл у вочы таму ж Захаду, так што, мол, грамадства і рэжым дэмакратызуецца, нічога падобнага. Ён проста маніпулюе, намагаецца маніпуляць і думкамі Захада адносна сабе і, кажу, змяніць гэтую думку на больш пазітыўную у дачыненні да Лукашэнкі. Але гэтага няма. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Усё ж такі, так ці інакш, але вельмі добра, што частка людзей апыняцца на волі, але памятаем пра тое, што рэжым штодня затрымоўвае новых беларусаў, а з намі на сувязі спадарства быў праваабаронца з берасцейскай вясны Уладзімір Вялічкін. Палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк мела выйсці на волю яшчэ 2 гады таму. Але супраць жанчыны распачалі чарговую крымінальную справу. За час зняволення агулам, прынамсі год, яна правяла ў жахлівых умовах штрафнога ізалятару і карцеру. За кратамі яна захварэла на панкрэатыт, запаленне падстраўнікавай залозы. Цяпер стан здароўя жанчыны моцна пагоршыўся, б'е трывогу муж палітзняволенай. Сегодня раніцай пришла вестка, то есть Полина про сукамерница передала, что ей вельми великое погоршение по здоровью, что она вельми кепска себя адчувае, и что ей не оказывается потребной допомоги, то есть даюць фактично обезболивающее. И фактично Полина досылае такі сигнал СОС, по яким она просіць біць максимальную тревогу. Зразумела, что Полина до гэтага ніколі не звярталася с такой просьбой
Это значит, что сапраўды у Паліны вельмі вялікія праблемы. Аднак скрывае з Паліне дакладны дыягназ, нічога не кажа, што ее. Толькі 2 месяцы таму па нейкай адпісцы мы даведаліся, што у Паліны хранічны панкрэатыт сярэдняй ступені цяжкасці. Ну і гэта вельмі небяспечнае захворванне. Это захворванне, якое невелічнае, в першую чаргу захворванне, якое патрабуе спецыяльнай дыеты і такого сталага дагляду лекараў. Зразумела, што зараз этого нічога не адбываецца, і фактычна тое, што адбываецца з Палінай, гэта проста пакаранне на смерць. Бо я скансультаваўся з лекарамі, бо з такой хваробай людзі нават у добрых умовах могуць пражыць 10-15 год. Але зразумела, што за кратамі гэта проста смяротны прысуд. Адзінае, што нам вядома, што Паліна зараз проста пакутвае на болі у баку жывота, які проста аддаюцца ў спіну. Но я кансультаваўся з лекарамі, то значыцца, што хутчэй за ўсё ідзе абвастрэнне хваробы, і гэта фактычна значыцца, што жыццю яго пагражае небяспека. Ну і як здзек фінальны, нам стала сёння вядома, што ее замест таго, каб адправіць нейкае лекаванне ці нейкія абследаванні, ее просто адправілі сёння ў рэчыцкае ІЧУ для правядзення нейкіх загадкавых следчых дзеянняў. У інтэрнат Лоўскага дзяржаўнага педагагічнага каледжу, дзе вучацца пераважна непаўнагадовыя дзяўчаты, засялілі спецназ. Вайскоўцаў скіравалі ў райцэнтр на мяжы з Украінай у рамках так званага ўзмацнення. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце у нашым аглядзе. Міжрэгіянальная асацыяцыя перавознікаў прапанавала ўвесці ў Беларусі чорныя спісы пасажыраў. Туды прапаноўваюць уключаць дэбашыраў і тых, хто рэзервуе білет, але рэгулярна не прыходзіць на пасадку. Стварэнне такіх спісаў сёння незаконнае, але перавознікі спадзяюцца на змены, бо падобная ідэя закладаецца ў праект новага паветранага кодэксу. Гэтак званыя сілавікі затрымалі 39-гадовага беларуса, які паводле следства дапамагаў выпускнікам вышэйшых навучальных установаў пазбягаць адпрацоўвання пасля размеркавання. Мужчына эфектыўна ўладкоўваў на працу выпускнікоў, ягоны доход нібыта дасягаў 15 000 рублёў на месяц. Следства выявіла 200 чалавек, якія скарысталіся паслугай. Яшчэ 1000 чалавек правяраюць. На мужчыну завялі крымінальную справу, а выпускнікоў абавязалі вярнуць сродкі, затрачаныя на іхнае навучанне. Улады Злучаных Штатаў выставілі фармальнае крымінальнае абвінавачанне лідарам Хамасу за напад на Ізраіль 7 кастрычніка летась і шматлікія атакі цягам апошніх дзесяцігоддзяў. 6 лідараў тэрарыстычнай групоўкі абвінавачваюць у забойстве грамадзянаў Злучаных Штатаў, фінансаванні тэрарызму і выкарыстанні зброі масавага паражэння. Міністэрства юстыцыі Злучаных Штатаў прызнае, што некаторыя з абвінавачаных ужо загінулі, а рэшта застаецца ў вышуку. Нікаляс Мадура абвесціў пра перанос святкавання калядаў на 1 кастрычніка. Навіна з'явілася праз некалькі гадзінаў пасля таго, як пракуратура Венесуэлы выдала ордар на арышт Эдмунда Гансалеса, суперніка Мадура на нядаўных прэзідэнцкіх выбарах. Апазіцыя лічыць вынікі выбараў сфальсіфікаванымі, а пастанову пра перанос свята спробай адцягнуць увагу грамадства ад палітычных падзеяў. У Рыме непагадзь пашкодзіла антычны манумент. Маланка ударыла ў трыумфальную арку Канстантіна, узведзеную ля Калізею ў 4 стагоддзі нашай эры. Маланка ударыла ў арку вось тут. Потым яна трапіла ў рог, і мы ўбачылі, як гэты кавалак адляцеў. Паводле адміністрацыі археалагічнага парку усе адбітыя кавалкі знайшлі, і помнік архітэктуры адновяць падчас рэстаўрацыйных работаў, што вядуцца акурат цяпер. Прынамсі 7 ахвяраў, у тым ліку 3 дзяцей, больш як паўсотні пацярпелых. Расія нанесла ракетны удар па Львове. У выніку абстрэлу загарэліся жылыя дамы каля галоўнага вакзалу. У іншых дамах павыбівала шыбы. З гэтага фота, якое апублікаваў мэр гораду Андрэй Садавы, у жывых застаўся толькі бацька. Маці і 3 дзяўчыны былі забітыя. Ёсць пацярпелыя і ў Крывым Рагу, куды таксама ударыла Расія. Паводле Reuters, у звязку з абстрэламі Польшча падымала ў паветра баявыя самалёты 3-й раз за 8 дзён. Тым часам ва ўрадзе Украіны кадравыя змены. Верховная Рада атрымала ліст пра адстаўку ад міністра замежных справаў Дмытра Кулэбы. Таксама парламент
парламент галасуе за адстаўку іншых міністраў. Гэтак з пасады звольнілі віцэ-прэм'ерку ў пытаннях еўраінтэграцыі Вольгу Стэфанішыну, міністра стратэгічнай прамысловасці Александра Камышына і міністра юстыцыі Дзяніса Малюську. Паводле кіраўніка фракцыі «Слуга народу» Давіда Арахамі, заўтра чакаецца дзень прызначэнняў, мае змяніцца больш за палова штату кабінету міністраў. Спадарства, з намі на сувязі украінскі палітолог Євген Магда. Спадар Євген, вітаю вас. Прывітанне. Бачым, што Расія зноў абстрэльвае Украіну. Бачым, што Расія зноў забівае украінцаў у іхных дамах. Ці ўвогуле тут ёсць нейкія, я не ведаю, нейкія рацыянальныя тлумачэнні, навошта вось Масква нарошчвае гэтую агрэсію цяпер? Што ўвогуле Масква хоча? Я думаю, ми всі маємо розуміти, що Росія не просто хоче знищити Україну, а хоче в такий спосіб показати всій Європі, що чинити опір Росії не можна. Україна найбільше за територію країни Європи. В нас проживало у всякому разі до початку широкомасштабного вторгнення більше 30 мільйонів людей. Тобто, якщо Росії буде до снаги підкорити таку країну, то очевидно, що будь-яка інша буде просто змушена враховувати те, що їй буде говорити Кремль. Тому Росія знищує Україну в тому числі і через те, що сценарій Бліцкригу провалився ще в лютому-березні 22-го року. І Україна, попри всі прогнози, не розвалилась. Відповідно, ми повинні, ми зобов'язані будувати картину світу без Росії. Якщо ми не будемо уявляти світ без Росії, якщо ми не будемо формувати таку картину світу, ми не зможемо перемогти. Тому що нинішня російська ідеологія – це путінізм, який перебрав не лише гірші риси авторитаризму, але й людиноненависницьку ідеологію стосовно українців і стосовно всіх, хто ризикує кидати виклик Росії. Днямі міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі агучыў прапанову збіваць расійскія ракеты, якія ляцяць над Украінай і могуць увайсці ў паветраную прастору Польшчы. А на вашу думку, ці ўсё ж такі вось гэтыя новыя варварскія абстрэлы неяк схіляць заходніх палітыкаў, заходнія краіны да большай рашучасці? Ці наадварот, яны будуць старацца, не ведаю, рабіць нейкія іншыя крокі, паказваць, што, маўляў, вось не трэба нагнітаць абстаноўку? Я б хотів поставити риторичне питання нашим глядачам. Майже 2 місяці тому було зруйновано кілька корпусів дитячої лікарні в Києві. Що ще потрібно зробити? Сьогодні загинуло 3 дітей у Львові. Сім'я. Батько залишився живий, мати і 3 дівчат загинули. Що ще треба зробити для того, щоб... Що потрібно? Потрібно, відпилювали вже голови нашим полоненим, відрубували руки, просто страшно. Що ще треба зробити для того, щоб світ усвідомив, що Росію треба зупиняти? Що ще, скажіть мені? Я не знаю. Я не знаю, які ще потрібні аргументи, тим більше засоби протиповітряної оборони – це не наступальна зброя. І ті, хто боїться ескалації, вони просто обманюють себе. Я можу зрозуміти, коли вони не хочуть давати далекобійні ракети чи танки. Я можу це зрозуміти. Але коли вони не дозволяють Україні захищати себе, захищати мирних мешканців, то де ж тоді логіка? Де? Де ті слова, які звучать? Слова Радослава Сікорського за дивним збігом обставин дезавоював Польське Міністерство закордонних справ. Вони сказали, що це особиста думка міністра. Які ще повинні бути аргументи для того, щоб Захід виступив єдиним фронтом на захист своїх цінностей, на захист людських життів, на захист гідності, демонстрував солідарність, демонстрував, що зло має бути покаране. Що ще треба? Україна не винна в тому, що вона не розвалилася. Ми просто показуємо приклад. Я не хочу, щоб будь-яка інша європейська держава
відчувала те, що відчуває Україна. Але європейці в Європейському Союзі, в НАТО, вони мають розуміти, що якщо Україна не витримає, то їхні пральні машинки і вживані труси, вони опиняться в російських руках, а не будь-десь в іншому місці. Спадар Євген, калі кажам таксама пра тое, што адбываецца ва ўкраіне, тут трошкі з іншай плоскасці, іншыя навіны, больш палітычныя. Мы ведаем, што сёння ў адстаўку падаў міністр замежных справаў Дмытро Кулеба. Таксама Верховная Рада пачынае разглядаць пытанне аб таксама адстаўцы іншых міністраў ураду. Вось некалькі міністраў таксама ўжо адправілі ў адстаўку. Хацеў вас запытаць, чаму гэта адбываецца, чаму адбываюцца змены ва ўкраінскім урадзе цяпер, што гэта можа азначаць? Я не розумію, чому уряд одних ноунеймів може змінити уряд інших ноунеймів. Наш уряд давно втратив свою суб'єктність. У нас керує країною Офіс президента. І це при тому, що Україна парламентсько-президентська республіка. Для того, щоб було зрозуміло, приблизно така, як Польща за формою політичного правління. І тому ми маємо працювати на тому, щоб бути адекватним. Наскільки я розумію, що Верховна Рада зараз не зуміла відправити Дмитра Кулебу у відставку. Я так дивлюсь краєм ока новини. Тобто, добре, давайте про Кулебу поки не будемо, але зрозуміло, що відбувається якась, знаєте, підкилимна гра. В Верховній Раді раптом монобільшість перестала бути монобільшістю. І вибірково відправляє членів уряду у відставку. Я не розумію, для чого це. Я не розумію, де і як це посилює позиції держави. Коли замість того, щоб закликати до влади фахівців, хоча потенційний наступник Кулеби Сибіга – фахівець, але в будь-якому випадку ми маємо сказати, що це ситуація, коли зміни, які запропоновані, вони не перетворюють країну на більш міцну. І це велика, на мою думку, проблема. Це проблема для нас всіх, бо країна воює. І воює з ворогом, який, як ми вже сьогодні зазначили, хоче нас знищити. Він не грається, а хоче знищити нас. На вашу думку, які ўвогуле могуць быць таксама наступствы ад змены асобу ва ўрадзе? Я чуў, што вы так ацэньваеце, што як бы і папярэднікі, і тыя, хто могуць прыйсці на замену, не асабліва таксама нейк вядомыя грамадскасці, але тым не менш, усё ж такі, як бы вы ацанілі, якія могуць быць наступствы такіх крокаў? Я б хотів, щоб українська влада відмовилась від цієї хибної практики, а формувала уряд національної єдності. У нас достатньо колишніх міністрів різних урядів, які ще могли б попрацювати. Це треба уряд національної єдності. Треба, щоб ми працювали і жили за законодавством, за Конституцією. У нас парламентсько-президентська республіка, як я вже говорив. У нас же зараз ті перестановки, які зараз спостерігаються, вони спрямовані на посилення ролі лише однієї людини, керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Його посилення дозволить йому бути більш потужним ляльководом. А що це дозволить країні? У мене немає відповіді на це питання. Якщо у нас звільнили керівника Укренерго напередодні опалювального сезону, то це серйозне питання про те, наскільки це нам потрібно. Спадар Євген, вялікі вам дзякуй за тое, што знайшлі час для таго, каб паразмаўляць з Белсатам. З намі на сувязі быў украінскі палітолог Євген Магда. Спадарства, калі для вас гэта бяспечна, падтрымайце гэтае выданне на YouTube упадабаннем і каментаром. З вами быў Вітаўт Сіўчык. Свабоды і міру вам.